Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Пры мікрафоне Наста Бойка, і гэта жывы эфір Еўрарадыё. Наша сённяшняя тэма вельмі няпростая, я б нават сказала, тая, пра якую часта не хочуць размаўляць. Размаўляем разам з кіраўніком Цэнтра эканамічных і сацыялагічных даследаванняў Кейс Беларусь, Сержам Наўроцкім. Прывітанне. Прывітанне. Пра праблемы пенітэнцыярнай сістэмы Беларусі, у прыватнасці пра працаўладкаванне і рэсацыялізацыю былых зняволеных. Вось Сержук адразу адзначыў, ён аўтар некалькіх даследаванняў наконт рэцыдыву сярод былых зняволеных, наконт працаўладкавання іх. І такое першае пытанне агульнае да вас, Сержук. Чаму ўвогуле вы вырашылі закрануць такую вельмі балючую тэму, пра якую, як я ўжо сказала, размаўляць не хочуць? Ну, па-першае, некалькі даследаванняў гэта, конечно, шмат. Я думаю, хаця б адным абысціся ў межах Беларусі дадзеных вельмі мала. І адной з мэтаў было, насамрэч, проста падняць гэтай тэмы на паверхню. Яна схаваная не проста для соцыума, для людзей, для простых людзей, якіх мы бачым на вуліцы, але ў тым ліку для навукоўцаў. Калі капнуць гэта навуковыя публікацыі, якія ёсць, ну, ведаеце, іх вельмі мала. Вельмі мала і абмяжоўваюцца надзвычайна альбо навукоўцамі з акадэміі пры міністэрстве унутраных справаў. А такіх вось эканамічных даследаванняў ўвогуле няма. І, ведаеце, ёсць такое паняцце, як economics of crime, эканоміка злачынства. Вельмі цікавая распаўсюджаная тэма на Захадзе, а ў нас чамусьці яна зусім не атрымала ніякага імпэту. І вось адна з нашых задачаў была, і маіх у тым ліку, зразумець, чаму людзі робяць злачынствы, чаму рэцыдывісты іх робяць і што рабіць так, каб іх стала менш. Ну, такім чынам мы выконваем тую ж самую функцыю, што і міністэрства. Мы, як эканаміст, разумеючы, чаму яны робяць злачынствы, зрабіць так, каб паўплываць на гэтыя прычыны і зрабіць іх менш. А вось давайце, можа быць, кранем крышачку лічбы, калі вы імі валодаеце, ці памятаеце, вось колькі у нас зараз увогуле зняволеных у краіне? Зняволеных больш за 35 тысяч, і гэта лічба збольшага зараз не мяняецца за апошнія гады, у тым ліку па структуры. Асноўная колькасць людзей гэта, безумоўна, ну, мы зараз кажам пра тых, хто реально знаходзіцца за кратамі, без арыштаў і у тым ліку СІЗО. Вось. Асноўная частка гэта, конечно, калоніі, папраўчыя калоніі. Вось, можа быць, вы ведаеце, колькі людзей, якія зараз знаходзяцца у месцах пазбаўлення волі, маюць адукацыю, хаця б якую-небудзь. Не там мы кажам не пра вышэйшую, а вось школу плюс, напрыклад, там каледж, тэхнікум. Ведаеце, не памятаю дакладна гэта лічбы, але памятаю, што ў 2017 годзе па дадзеных таго ж МУСа 2/3 тых, хто учыніў паўторнае злачынства, 2/3 не мелі ніякай адукацыі і нідзе не працавалі. То бок 2/3. Ну, хутчэй за ўсё, гэта лічба ў межах калоніяў варыюецца таксама прыблізна ў гэтых межах. А які вось вы вывад зрабілі? Усё ж такі адукацыя ўплывае на тое, што чалавек робіць, учыняе злачынствы і потым робіць іх паўторна? Ці ўсё ж такі ўплывае нешта іншае? Выхаванне, напрыклад? Так, у цэлым мой адказ так, безумоўна, ўплывае. І тут мы не адзіныя, хто рабіў даследаванні. Нашы калегі рабілі вельмі цікавае апытанне па калоніях Гомельскай вобласці. І там, безумоўна, была прямая сувязь. Але мы гэтую сувязь перапацвердзілі у сваім даследаванні. Прычым такім даволі складанае даследаванне было з формуламі, з лічбамі, такое матэматычна. І насамрэч мы эту розніцу адчулі. Але тут вельмі важна зразумець, што адукацыі рознь. І вышэйшая адукацыя значна адрозніваецца ўплыў вышэйшай адукацыі ад сярэдняй. Вось. І я ўжо зараз не памятаю па канкрэтных лічбах, але сэнс у тым, што большасці зняволеных, безумоўна, асноўная патрэба ў базавай адукацыі. А вось якраз такі з базавай адукацыяй там не асабліва вялікая сувязь. То бок
наяўнасць і базавай, і злачынства. А вось калоніі, ці яны даюць зняволеным шанец, каб атрымаць адукацыю? Я ведаю, што, напрыклад, у Бабруйску, у праўчай калоніі нумар 2 зараз можна атрымаць нават вышэйшую адукацыю за свае ўласныя грошы, але можна. Вось як з гэтым у нас абставіны? Тэарэтычна можна. Другая калонія не можа быць там, бо гэта дзіцячая калонія. Это я памылілася, вы имеете на У ўвазе? чацвёртай, хутчэй за ўсё. У чацвёртай? Так, гэта жаночая. Это адна з лепшых калоній, і там такая довольно добра там усё ў іх, і інвестыцыі ёсць, і ёсць доступ да адукацыі. Сэнс у тым, што тэарэтычна доступ да адукацыі мае кожны. І ў тым ліку, дзякуючы розным донарам, гэта доступ павялічваецца, у тым ліку да вышэйшай адукацыі, і гэта здорава. Але у практыцы, канешне, ведаеце, з гэтым ёсць праблемы. Праблемы, па-першае, з тым, што яны знаходзяцца на асобным рэжыме, тыя, хто вучыцца, я маю на ўвазе, і сярэдняя адукацыя, і вышэйшая. То бок ім тады не трэба працаваць, але гэта пачынаюцца канфлікты і з кіраўніцтвам, і з іншымі зняволенымі, таму што там ёсць свае правілы, так? А па-другое, ёсць выпадкі, калі пад пакрыццём адукацыі чалавек проста не хоча выконваць абавязкі калоніі. Такія таксама выпадкі ёсць. Вось вы закранулі яшчэ тэму працы. Давайте, может быть, зараз паговорым пра гэта. Ваш чалавек трапляе ў калонію, і ён там мусіць працаваць. Як увогуле вось наладжаная гэта сістэма працы у калоніях, у месцах пазбаўлення волі? І эканамічна гэта ўвогуле выгадна, ці як гэта ўвогуле працуе? Гэта насамрэч вельмі цікавы феномен. Ведаеце чаму? Таму што задачай пенітэнцыярнай сістэмы Беларусі з'яўляецца 100% уладкаванне зняволеных, которые знаходзяцца за кратамі. Уявіце сабе, 100%, то есть кожны з тых, хто знаходзіцца за кратамі, павінен працаваць. Чаму? Таму што у межах вось той вось у падставе сістэмы, которой мы яшчэ кіруемся, она яшчэ ў тым ліку савецкая, праца выконвае папраўчую функцыю. Так, то есть человек працуе, адпаведна, і ён становіцца яшчэ лепшым. Насамрэч, на захадзе ўжо вельмі далёка адышлі ад гэтага бэкграунда. Там все трошку па-іншаму. Але тот факт, што ў нас 100% все дагэтуль яшчэ хацяць працу уладкаваць, паказвае ў тым, што сістэма насамрэч у нас вельмі дзіўная такая, да? Калі мы сюды яшчэ дакінем пару фактаў цікавых, такіх, напрыклад, што сярэдні тэрмін зняволення ў нас там больш за 6 гадоў, ведь себе 6 гадоў сярэдні тэрмін, да? І колькасць злачынцаў, которые сядзяць за кратамі ў нас, вось те 35 тысяч, па якім размаўлялі, адна з самых высокіх у Еўропе на душу насельніцтва, то атрымліваецца, што это сістэма в сістэме. То бок это вот сістэма, в которую, калі ты папаў, выйсці за яе вельмі цяжка. Так? Адпаведна, на маю думку эканаміста, хутчэй за ўсё, увогуле, гэтая сістэма ставіць за мэту утрымання іх там, зняволеных, на максімальна доўгі перыяд. Таму зразумела. А дзеля чаго? Я думаю, што гэта наступствы старой савецкай сістэмы пенітэнцыярнай, бо мы знаходзімся ў яе межах даволі такі сур'ёзна у гэтым вось, сказаць, у гэтых скандалах старой сістэмы, як па якасці ўтрымання, пастаўлення да зняволеных і па тым, вот, у тым ліку, як яны працуюць, што яны робяць. І у тым ліку гэта, ведаеце, адсутнасць пэўнай стратэгіі па змяншэнні рэцыдыўнай злачыннасці і, я так думаю, увогуле па павышэнні эфектыўнасці ўсёй пенітэнцыярнай сістэмы. Я лічу, што эта стратэгія адсутнічая. Ну, то бок, вот, людзі трапілі, добра, хай они там сидзяць, все, это такая палітыка. І ніхто ўвогуле не ведае, не думае, што там з імі адбываецца. То бок, гэта закрытая такая сістэма. Безумоўна, яшчэ скажу, іх задача проста ўтрымліваць іх. Ну, ведаеце, давайте паглядзім на гэта з іншага боку. Вот с одного боку я вам сказал, что есть закрытая система в системе, в которой люди утрымліваюцца доволі доўгі час. Ты трапіў і злачынства, ты сидзіш там. Ці гэта добра для людзей? Безумоўна, так.
так, для простых людзей на вуліцы, канчае, што злачынца, который патэнцыйна можа зрабіць новае злачынства, ён знаходзіцца за кратамі. То бок узровень злачынства то ў нас нізкі. Насамрэч, калі вы паглядзіце на рэйтынгі, Беларусь там у топ-20 краінаў па ўзроўню бяспекі на вуліцах. Это здорово, это круто. Але па колькасці зняволеных 12 ў свеце. Да, ну вось гэта баланс, так, паміж тым, што добра для людзей. Ведаеце, гэта таксама стварае пэўныя рэйтынгі Міністэрства унутраных спраўаў і для них саміх, і для іх у вачах іншых людзей. Слухайце, Беларусь яшчэ мае вельмі нізкі ўзровень беспрацоўя. Ну, толькі уявіце сабе, калі б у нас было шмат людзей, не гатовых да рынку працы, то бок тых же самых людзей, которые вызваліліся, выйшаўшы на волю, яны бы, што рабілі, былі бы не беспрацоўнымі. А паколькі у нас ён нізкі, значыць, што іх таксама яны здзеці знаходзяць гэтую працу. Альбо іх, в прынцыпе, няма. Ну, зноў-такі, все коло зачыняецца. Такім чынам, у нас ізалююць гэтых людзей дзеля таго, каб на вуліцах і ў нашых душах быў спакой. Але з гэтага выплывае як бы наступнае. То бок, калі вось гэтыя людзі, яны выходзяць з турмы, і пападаюць у соцыум, а яны ўсё ж такі сядзелі ва ўмовах не вельмі добрых, ведаючы умовы нашых калоній. Яны выходзяць, і яны не ведаюць, што ім рабіць. У іх няма працы, у іх няма там родных блізкіх ці ёсць, але там, іх проста вельмі нізкі сацыяльны кантакт, скажем так. І што вось рабіць? Ён ідзе там зноў нешта робіць і зноў трапляе ў турму, таму што для яго гэта больш блізкае асяроддзе. Яго ўжо туды цягне. То бок, што рабіць тогда з гэтым? Вось, прабачце, яшчэ дадам. Вельмі цікава, вось вы распавядалі пра тое, як у Падгомелі, мне падаецца, у вёске, у царкве зайцом разам. Так. Ну, гэта ключавое пытанне. Мы з яго пачыналі з вамі размову, і, конечно ж, адказ на яго я бы хацеў мець. Мне падаецца, што я яго маю, але як сапраўдны навуковец я бы сказаў, што трэба да гэтага ставіцца з пэўнай доляй скептыцызма, бо лічбы лічбамі, а ўсё ж такі жыццё жыццём. Так як з гэтым утрыманнем іх за кратамі, што лепей, каб было злачынства менш, ці каб у нас была сістэма сярэднетэрміновага утрымання было менш, так? Ну, адказ такі, я лічу, што ключавая патрэба гэтых людзей, которые выходзяць, гэта праца. Калі б у кожнага з іх была магчымасць лёгка знайсці працу, то, в прынцыпе, бы асноўныя пытанні і іх асноўныя патрэбы бы вырашались. І, як мне падаецца, у Беларусі кожнаму з тых, хто выходзіць, в прынцыпе, не праблема знайсці працу, але пры адной умове, калі вы ёсць жаданне. І вось тут вы маеце рацыю, што жаданне ў гэтых людзей при низких сацыяльных сувязях, при адсутнасці часамі жылля, часамі каких-то там нават дакументаў, часамі праблемаў сямейных, з которыми они стыкнуліся яшчэ да моманту траплення ў вязню, яны все адбіваюцца хвот. І вось гэтым асноўная праблема. Ведаеце, у меня есть одна цікавая лічба, которую я... Сержук, прабачце, калі ласка, нам зараз трэба перарвацца на невялікую музычную і навінавую паўзу, а пасля мы працягнем размаўляць пра праблему ў беларускай пенітэнцыярнай сістэме. Заставайцеся з намі. Буває раз на рік, мільярд на еру, 5 на чоловічий вік, берег океану, гітара на піску. І я хочу сказати, що шукав саме таку. Вона з іншої країни, нам бракує слів, а море коло сонця. Припинили спів, стріли загострили, навели приціл, але піднявся вітер, застив їм очі пил. Були ми на прицілі, тюрманкмо на мій. Про те, що не відбулося, шкодуємо самі. Чому пізно розумієш, як маєш, то тримає, це ніколи не забуду. Гітару грає.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Былы сябар стаўбцоўскага хлопца з ножом заявіў, многія ведалі, што ён п'е, паліць і менш дачыняецца са старымі знаёмымі. Нагадаю, Артём даў інтэрв'ю Еўрарадыё, які ў прыватнасці сказаў. Ну, так, в детстве раньше играли, года 4 назад. Ну, живем на одной улице, как бы тут. Я не знаю, из-за чего он так мог поступить. Может из-за оценок, ну, лично так мои предположения. Можно сказать, спокойный человек, но там пил, курил, ну, это многие знали там. Нагадаю, што ён забіў дваіх і параніў дваіх. Загінулая настаўніца гісторыі Марына Пархімовіч была ў ліку лепшых, падрыхтоўвала алімпіяднікаў, вучні і калегі са школы. Добра адгукаюцца пра спадарыню Марыну і добра яе згадваюць. Гэта самае тычыцца і забітага вучня 11-класніка, 17-гадовага Аляксандра, які любіў гісторыю, бел чырвона-белы сцяг, пагоню збіраўся зрабіцца палітолагам, адвучыцца ў Польшчу. Сам жа забойца, 15-гадовы Вадзім Малашэўскі, паходзіць са звычайнай сям'і, бацькі ураджэнцы стаўбцоўскіх вёсак, ім каля 40, у сям'і ёсць яшчэ дачка 5-класніца, навучыцца ў той самай школе. Загадчык аддзела хірургіі стаўбцоўскай бальніцы Дмітрий Пляскач распавёў Еўрарадыё, што двое 15 і 16-гадовыя школьнікі, якія пацярпелі пры нападзе ў школе, цяпер у рэанімацыі ў стабільна цяжкім стане. Аперацыя прайшла, аперавалі мясцовыя лекары пад наглядам і дапамогаю спецыялістаў Мінскай гарадской клінічнай бальніцы, якія аператыўна прыбылі ў Стоўбцы. Еўрарадыё.фм. А мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, дзе размаўляем разам з кіраўніком Цэнтра эканамічных і сацыялагічных даследаванняў Кейс Беларусь Сержуком Наўроцкім пра праблемы пенітэнцыярнай сістэмы Беларусі, пра рэсацыялізацыю і працаўладкаванне былых зняволеных. Яшчэ раз прывітанне, Сержук. Прывітанне. Так, і мы спыніліся вось на вашай думцы. Вы хацелі вельмі цікавую лічбу нам распавесці. Так, ёсць одна цікавая лічба. Траціна ўсіх тых, хто знаходзіцца за кратамі зараз, і адпаведна з тых, хто выходзіць, не падаюцца ніякай абсалютнай рэабілітацыі. На жаль, траціна. 30%. Гэта без асуднасці іх жадання ці ўвогуле проста так атрымліваецца? Гэта іх ужо склад. Распавяду, у чым сэнс. Мы давалі розныя умовы іх працаўладкавання пры самых розных паслугах, которые не атрымліваюць, у тым ліку, што іх прям за ручку прывядуць, вот дадуць ім працу і скажуць, на, калі ласка, працуй, яны все равно не будуць там працаваць. То бок яны сарвуцца, пачнуць вярнуцца да таго, што яны робяць. Это такі псіхалагічны тып людзей, которымі проста вельмі цяжка кіраваць. Магчыма, там трэба нейкія адмысловыя інструменты на іх уплываць і інструментамі на іх уплываць. Але ізноў-такі мае дадзеныя паказваюць, што прынамсі траціна з тых, хто выходзіць, не паддаюцца ніякай абсалютнай рэабілітацыі. Пытанне зараз, як іх знайсці, як іх ідэнтыфікаваць яшчэ падчас таго, як яны за кратамі. Ну, гэта пытанне, безумоўна, да ўсёй пенітэнцыярнай сістэмы. У нас адсутнічае персанальны падыход да зняволеных. Усе ідуць па, скажем так, па агульнай сістэме, па канвееры, так. Калі ты хочаш раптам вучыцца, то как это так? Ты што, тут самы умны, што ли, там? Вось. Адпаведна, у нас ёсць крымінолагі, которые займаюцца гэтай праблемай, і яны таксама прапаноўвалі больш персаніфікаваную сістэму працы са зняволенымі там унутры. Ну, пакуль, наколькі мне вядома, да гэтага яшчэ далёка. Але ўсё ж такі, можа быць, гэта праблема з-за таго, што іх вельмі шмат. І трэба яшчэ там у 2 разы болей супрацоўнікаў у тых жа калоній, каб за імі даглядаць больш. Ну, то бок, можа быць, вось у гэтым праблема. А што да таго, што вы сказалі пра
тое, што людзі ўвогуле ніяк не расацыялізуюцца, так можа ўсё ж такі гэта з-за таго, што там у калоніях яны прызвычаіліся да вельмі жорсткіх умоваў утрымання, і для іх уже проста нічога іншага і няма. Але, напэўна ж, не будзем у гэта углубляцца. Вось што адбываецца з чалавекам, калі ён выходзіць? Вось ён выйшаў, што ў яго ёсць? Якія ў яго ёсць магчымасці таго ж працаўладкавання? Што прапануе дзяржава? Дзяржава, ў прынцыпе, працуе нядрэнна ў дадзеным выпадку, і кожны з тых, хто вызваляўся, мае магчымасць атрымаць працу, таму што ёсць броні для них на дзяржаўных прадпрыемствах і прадпрыемствах муніцыпальных. Вось. І у нас каля 13% тых, хто вызваляецца, в прынцыпе, уладкоўваецца па броні. Яшчэ каля 25% тых, хто выходзіць, па дадзеных 2017 года таксама знаходзяць працу пры дапамозе цэнтраў занятасці. То бок ён павінен звярнуцца ў цэнтр занятасці. Ему скажуць: вот глядзі, вот ёсць месца там, напрыклад, на такім-то заводзе, то-то рабіць. Калі ласка, паедзь туды. Гэта будзе альбо бронь, альбо гэта будзе месца без броні, па которому трэба прайсці па конкурсу. Калі ты, безумоўна, маеш кваліфікацыі на гэта. Так? Яшчэ раз паўтаряю, праблема ў тым, што шмат хто з іх не хоча гэтага рабіць. Шмат хто з іх, мы бачым, што каля такі 40%, я лічу, што гэта максімальная лічба насамрэч, тых, хто насамрэч трапляе, тых, хто вызваляецца, трапляе на працу пры дапамозе цэнтраў цэнтраў занятасці рэгіянальных. Вось, што адбываецца з іншымі 60%. Па-першае, самазанятасць. Так? Людзі, которые самі шукаюць занятасць, і такіх, в прынцыпе, я ведаю, што немало, але лічбу дакладна не скажу, таму што ў нас адсутнічае статыстыка. По-другое, людзі, которые не хацяць, в прынцыпе, працаваць. Так? І такіх таксама даволі шмат, як я сказаў, каля 30%. Ёсць людзі, которые не могуць па стану здароўя, безумоўна, але ўсё ж такі каля 25-30% застаюцца людзей, пра лёс якіх мы в прынцыпе не ведаем. В прынцыпе не ведаем. І гэта, паверце, не ведае ніхто. А ці не павінна вось міліцыя адсочваць іх лёс пасля выхаду? Павінна адсочваць, яны знаходзяцца на ўліку першы год. Але ведаеце, што такое ўлік? Ўлік — гэта проста адзначацца і кантроль з боку участковых. Што з імі адбываецца в плане працы, ніхто не ведае. І ёсць, глядзіце, самая яшчэ адна з ключавых праблемаў насамрэч, это нават не колькасць тых, хто знаходзіць працу, бо она можа быць нават і вышэй. Потому што у нас ёсць, мы чамусьці все думаем, што все тыя, хто сядзяць, гэта злачынствы, которые зрабілі забойства. У нас шмат тых, хто зрабіў крадзеж. Альбо тыя ж самыя 320 артыкулы за наркотыкі, калі людзі маладыя зусім вызваляюцца, у них яшчэ жыццё наперадзе, так? А ёсць тыя, хто сядзяць за фінансавыя злачынствы, связаныя з грашыма. У них все па-іншаму. У них, в прынцыпе, ёсць і грошы часамі, і праца, і яны могуць вярнуцца на месца былой працы часамі. То бок іх такіх людзей шмат, і не трэба ўсіх, ізноў-такі было б добра мець гэтую статыстыку, але бачыце, па-першае, міліцыя не ўсіх адсочвае. Па-другое, мы не ведаем, што з лёсам гэтых людзей. Вось. Ну і самае важнае, яшчэ скажу, мне падаецца, што калі бы мы глядзелі не проста на тым, што гэтыя людзі носяць браслет ці адзначваюцца у участковага, а адсочвалі іх лёс па працаўладкаванню, было бы значна все лепей. Мы, па-першае, мелі бы статыстыку, а па-другое, мы бы ведалі, што з імі рабіць. І цяпер глядзіце, самая цікавая праблема. Тыя, хто атрымлівае працу, па маіх звестках і па звестках іншых даследчыкаў, яе хутчэй за ўсё згубяць у першы год. То бок, мала таго, што ты атрымаў гэтую працу, нам яшчэ варта ведаць, колькі разоў ты пасля яе аднаўляеш. Потому што людзі срываюцца на злачынстве, на алкаголь. Ну, а вось з гэтага пункту гледжання, што дзяржава робіць, каб утрымаць людзей, каб паспрыяць таму, што каб яны зноў уліліся ў гэты соцыум. То бок, адна справа працаўладкавацца, але вось наладзіць гэтыя сацыяльныя сувязі. Ці ўсё ж такі працаўладкаванне гэта адзінае? На жаль, нічога. Працаўладкаванне на сённяшні дзень гэта асноўная канал уплыву на тых, хто вызваляецца. Больш за то, я вам хочу сказаць, што з боку мясцовых органаў улады
вызваленыя з месцаў пазбаўлення волі, гэта, конечно, праблема. То бок яны хутчэй адмовяцца і хутчэй скажу, знаеш, што если ты вось у сваё там месца, дзе ты прапісаны, калі ласка, не дурі нам галаву. Дык вось, проста я нават ад былых зняволеных чула, што яны не могуць знайсці працу, то бок яна ёсць, но іх не бяруць, таму што ў іх была судзімасць калісьці. І нават калі ён выйшаў там 3 гады таму, не, яны збіраюць нават там бутэлькі, іх здаюць, таму што яны не могуць знайсці працу. То бок дзяржава сама як бы прымушае іх працаўладкоўвацца, але на месцах не дае гэтага зрабіць. Атрымліваецца, што так? Ну, я бы не стаў абагульніваць. Безумоўна, ёсць прыклады, калі цяжка знайсці працу, у цябе не хапае нейкіх пэўных кваліфікацыяў, альбо ты іх згубіў, альбо па стану здароўя штосьці не атрымліваецца, так? Але зноў-такі, я па тых статыстычных дадзеных, которых я бачыў, то колькасць збройняў больш, чым тых, каго ладкавалі па іх. То бок застаецца пэўная дэльта свабодных месцаў, па якіх, в прынцыпе, можна было знайсці. Безумоўна, гэта залежыць ад геаграфіі, так? То бок ёсць перапоўненыя рэгіёны, Віцебшчына, Гомельшчына, там, дзе шмат калоніяў, і, безумоўна, там цяжэй, напэўна. Ну, я ўжо кажу не пра вобласць, а пра асобныя раённыя цэнтры. Вось, безумоўна, у некаторых раёнах з гэтым лепш, пэўна, горш. Але ўсё ж такі я лічу, што пры наяўнасці вялікага жадання не складана. Тым больш у нас ёсць арганізацыі, хай іх не так шмат, которые дапамагаюць. Конечно, іх трэба знайсці. А вось, можа быць, вы можаце распавесці пра вопыт іншых краін, вось як там жывуць былыя зняволеныя? Што з імі там адбываецца? Ведаеце, дасвядчэнне іншых краінаў не заўсёды рэлевантнае ў дачыненні да Беларусі, таму што Беларусі, як я казаў, наша сістэма знато спецыфічная. Знато доўгія тэрміны, 6 гадоў сярэдні, это вельмі шмат. Ведаеце, тут мабільныя тэлефоны паспеюць змяніцца 3 разы, пакуль вы выйдзеце. Ну, не вы бачыце, калі чалавек выйдзе. Чалавек, псіхалагічны стан чалавека, который адсядзеў вялікі тэрмін, ён зусім іншы. Калі взяць еўрапейскі вопыт, нам вельмі блізкі вопыт хутчэй вышэградскіх краінаў, Чэхія, Польша, Славаччына, Венгрыя, там, дзе і тэрміны высокія, і турмы даволі перапоўненыя. Але зноў-такі, у них там больш свабоды падчас знаходжання за кратамі. То бок, калі ты працуеш, ты можаш працаваць не толькі на прадпрыемстве, которое належыць унутры гэтай вязні, так, гэтай калоніі, але тебе дазваляюць выхадзіць нармальна на завод, працаваць па кантракту на волі. Ну, безумоўна, пад канвоем, але ты едзеш нармальна на завод, там працуеш. І такіх там, ну, той же Чэхіі, ну, ведаеце, процентаў пад 20, напэўна, і плацяць ім там немалую зарплату, меншую, чым у сярэднім па краіне, але, безумоўна, не капейкі, которые ты зарабляеш у нас. Ну так вось, а можа быць, менавіта ад гэтага і залежыць вось гэтая матывацыя, таму што, наколькі я ведаю, у нашых турмах заробкі, ну калі можна гаварыць пра заробкі, то яны не вельмі высокія. Бывае такое, што там за пачак цыгарэтаў людзі працуюць месяц. То бок, можа быць, вось сапраўды праблема ў гэтай матывацыі? Так. Я чуў шмат гісторыяў, калі і заробкі былі мізэрныя, безумоўна, і не хапала ні на што. Ну, але я чуў веду гісторыі, калі, в прынцыпе, калонія, которая мае адносна паспяховае прадпрыемства, займаецца экспортам, в прынцыпе, мае магчымасць заплаціць адносна добрыя заробкі. Адносна добрыя, калі чалавек зноў-такі пры жаданні. Але вы павінны зразумець, што нават у турме трэба жаданне працаваць. Я ведаю зноў-такі выпадкі людзей, которые жадалі працаваць і сваім жаданнем працаваць мелі магчымасць зарабляць больш-менш адэкватна. А вось мы крышачку адышлі ад гэтай тэмы, але ўсё ж такі мне цікава. А вось як вы лічыце, ці павінны працаваць з былымі зняволенымі, напрыклад, там псіхолагі пасля таго, як яны выйшлі, каб таксама чалавеку там ну, як бы зрабіць такую рэфлексію, скажем так, каб чалавек вось распавёў, што ён там усведамляе, што ён зрабіў і больш так рабіць не будзе. То бок, як бы такі бэкграунд падвесці. Безумоўна павінен, але праца павінна пачынацца яшчэ ў калоніі.
і гэта праца павінна працягвацца пасля калоніі тымі метадамі і тым вось персаніфікаваным падыходам, который быў яго падчас калоніі. І я так разумею, у нас гэта не робіцца зараз. У нас ёсць псіхолагі пры калоніях, безумоўна, спецыялісты, которые з імі працуюць, але я яшчэ скажу, адсутнасць персаніфікаванага падыходу нівелюе ўсе гэтыя перавагі. Ну, то бок, ты можаш паразмаўляць вельмі добра з псіхолагам, потом выйсці за дзвер гэтай кабінета псіхолагам і попасть под раздачу начальника і атрымаць там, я не знаю, што-нибудь. Твой настрой сапсуецца, і ты зноў такі ж самы. Ну, вось такім чынам вы казалі, што у вас ёсць нейкія рэкамендацыі, так, для дзяржавы, што вось ёй рабіць. Усё ж такі вы, як чалавек, які сапраўды гэта ўсё даследаваў, збіраў дадзеныя, вы, напэўна, прыйшлі да нейкага выніку. Вось распавядзіце нам, як выратаваць былых зняволеных. Рэкамендацый насамрэч шмат, але я паспрабую вельмі проста сканцэнтравацца, напэўна, на двух з іх. Па-першае, я лічу, што працаўладкаванне былых зняволеных трэба значна больш дэтальна адсочваць. Так прям завесці статыстычныя формы там у міліцыі ці якіх-небудзь мясцовых органах улады, при которых адзначаецца прямо вось тэрмін, калі чалавек прыбыў, колькі ён, куды ён скіраваўся, куды было скіраванне на працу, ці атрымаў ён працу, калі так, колькі ён працаваў, і пазней, значыць, калі ён кінуў, што было з ім далей. Лепей за ўсё гэта адсутствуеш нават не год, а некалькі гадоў. Як гэта зрабіць? Ну, трэба кааперавацца. Я ведаю, што паміж Міністэрствам унутраных справаў і Міністэрствам працы і сацыяльнай абароны ёсць пэўная кааперацыя на гэтую тэму, яны абменьваюцца статыстыкамі. Вось было б добра, каб гэта яшчэ ўключылі. Безумоўна, гэта цяжкая праца. Лёгка сказаць, што вось завядзіце такі бюлетэнь. Не. Але, ведаеце, все ж такі сістэма ўжо працуе. І гэта, і трэба разумець, што дадатковы кошт такой формы быў бы мінімальны, чым, там, скажем, рабіць рэвалюцыю. Мы кажам, знаеш, пра адсочванне лёсу людзей. Гэта можна было рабіць і з тымі, хто ідзе праз цэнтры занятасці, і з тымі, хто робіць самазанятасць, проста пры дапамозе людзей, которые іх бачаць часта. Ну, тых же самых вось міліцыя, калі не стаяць на кантроле, альбо ўвесці нейкую магчымасць самастойна запаўняць гэтыя формы. Вось. А другая? Другая гэта нам трэба стратэгія перадусім. І прычым стратэгія не проста для Міністэрства унутраных справаў, а міжведамственная. Потому што МУС робіць сваю справу, Міністэрства працы робіць сваю справу, іх цікавіць, безумоўна, беспрацоўе і выплаты пенсіі, калі хто-то па іх звяртаецца, так? Міністэрства юстыцыі робіць сваю справу, вось, і, дарэчы, яна павінна, на мою думку, рабіць все больш і больш з пытаннях рэабілітацыі, вось, больш, чым Міністэрства унутраных справаў. Ну, адпаведна, і прокуратура тут могла бы долучыцца. То бок, міжведомственная праграма, которая была бы зразумела, што рабіць, якія паказчыкі мы бы хацелі бачыць на выхадзе. Не проста зменшэнне рэцыдыва, но это зразумела, што всім нам хочется, каб рэцыдыв быў меншы. А конкретно, напрыклад, тое ж самае працаўладкаванне мы маглі бы паставіць вось как адзін з індыкатараў ключавых. Напрыклад, працаўладкаваць 60% з них. Супер. Поставілі мэту, будзем сачыць за выкананнем, адпаведна падбіраць інструменты па рэалізацыі стратэгіі згодна з гэтымі індыкатарамі. Сяржук, дзякую вам вялікі. На жаль, у нас ужо сканчваецца эфірны час. Я нагадаю, што пры мікрафоне была Наста Бойка, мой госць сёння Сяржук Наўрозкі, і мы размаўлялі пра рэсацыялізацыю і працаўладкаванне былых зняволеных. Не пераключайцеся. Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Каардынаты 4,8 градусаў на ўсход, частота 12380 МГц, гарызантальная полярызацыя, хуткасць плыні 27 з паловай мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі.